Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Калі ў мяне пытаюцца, на якой мове пішуць маладыя пісьменнікі, я вось сёння магу адказаць з цытаты маёй сённяшняй суразмоўцы. У беларускай мове ёсць словы, якія вельмі прыгожа гучаць і добра перадаюць сэнс таго, што я хацела сказаць. На рускай мове твор не атрымаецца такім жа каларытным. Вось у гэтым прызналася моя сённяшняя суразмоўца, маладая пісьменніца, лаўрэат літаратурнай нацыянальнай прэміі, лепшы дэбют Станіслава Умец. Вітаю вас, Станіслава. Вітаю, дзякуй. Станіслава Умец, беларуская пісьменніца, скончыла Брэсцкі абласны ліцэй імя Машэрава, інстытут журналістыкі і магістратуру Беларускага дзяржаўнага універсітэта. 2012 года рэдактар у выдавецтве «Мастацкая літаратура». Апавяданні і вершы, надрукаваныя ў зборніках часопісе «Нёман», газетах «Народная трыбуна», «Лім», «Звязда». Станіслава Умец, лаўрэат нацыянальнай літаратурнай прэміі за 2018 год у намінацыі «Лепшы дэбют» за кнігу «Сэрца сакры». Станіслава, скажыце, вось гэты ваш твор, які вы напісалі, гэта тое, што вось у вас нарадзілася з дзяцінства? Так, я напісала першапачатковы варыянт яшчэ ў 17 гадоў. І потым неаднойчы перапісвала, так што засталася толькі сюжэтная лінія і галоўныя героі. Але так, ідэя з'явілася яшчэ ў школьныя гады, і мне проста хацелася падзяліцца з чытачамі гэтай цудоўнай гісторыяй, каб пасля прачытання засталася асалода. Ну вось гэты жанр фэнтэзі, гэта даніна, так сказаць, сучаснай модзе. Ці вы вот так вот мысліце, вы любіце такую літаратуру і, можа быць, вот тое, што для некаторых значыць вось асабістая біяграфія, сюжэт, там навакольнае асяроддзе, прырода, а для вас вот такі фантастычны сюжэт важны быў? Я вырасла, можна сказаць, на фэнтэзі, і на той час літаратуры ў гэтым жанры не хапала, таму я пастанавіла, што калі вырасту, сама напішу кнігу і выдам, каб падлеткам было таксама што пачытаць. І ў мяне заўсёды было багатае ўяўленне, таму я буквально лётаю ў гэтых усіх сусветах і не магу уявіць, каб напісала нешта больш рэалістычнае. Мне заўсёды хочацца звяртацца да містыкі і магіі. Ну вось містыка і магія будуць і ў новых творах? Так, я працягваю працаваць у жанры фэнтэзі. Ну вось скажыце, калі ласка, напэўна, ўсё-такі жанр фэнтэзі – гэта жанр, который, ну, нарадзіўся, можа быць, за мяжой, скажем, шмат на англійскай мове і, канешне, фільмы. Вось, а як вот перадаць гэта на беларускай мове? Вы свядома гаворыце, што вы перапісалі гэты твор на беларускай мове. Значыць, для маладых людзей, сённяшніх беларусаў, цікава вось прачытаць гэты твор, на ваш погляд, менавіта па-беларуску. Мне хацелася, каб сённяшнія пісьменнікі не глядзелі на замежных калег і пісалі сваё адмысловае беларускае фэнтэзі. Да гэтага імкнуся і я сама, і мне хочацца, каб падлеткі палюбілі беларускае фэнтэзі. Ну і каб ім было што пачытаць, бо на сёння менавіта беларускамоўнага моладзевага фэнтэзі недастаткова прадстаўлена на паліцах кнігарняў, на жаль. Таму трэба развівацца ў гэтым кірунку. Ну вот вы ведаеце, як ставяцца сённяшнія падлеткі, сённяшняя моладзь да вашых твораў? Я чытала ў сеціве прыемныя станоўчыя водгукі. Некаторыя пісалі мне ў асабістых соцсетках. Таму я бачу водгук, і гэта прыемна. Таму што тое, што мяне ацанілі мае калегі і я атрымала за кнігу нацыянальную прэмію, гэта адно, гэта так прыемна, але важна, каб менавіта кніга дайшла да сваёй аўдыторыі, да патэнцыйнага чытача. Гэта падлеткі.
вы працуеце у выдавецтве. Вы рэдагуеце кніжкі масцітых аўтараў у тым ліку. Вот як вы сябе адчуваеце вот у выдавецкай дзейнасці, у выдавецкай рабоце у складзе старэйшага выдавецтва нашага літаратурна-мастацкага? Цудоўна адчуваю. Бо калі я працую з чужымі рукапісамі, я таксама ўдасканальваю сваё майстэрства, адшліфоўваю мову. І сёння, як ніколі, важная рэдактарская праца, бо вы ведаеце, сёння можна заўважыць, што выходзіць шмат кніг у аўтарскай рэдакцыі. Гэта неправільна, гэта адразу кідаецца ў вочы, бо рэдактар свежым вокам можа заўважыць хібы ў кнігах. І гэта я маю на ўвазе нават не стылістычныя памылкі, ці граматычныя, а таксама і нейкія хібы ў сюжэце, нейкія моманты, якія трэба было б перапрацаваць, бо яны незразумелы рэдактару, а значыцца, не будуць незразумелы чытачу. Таму не трэба ставіцца аўтару да рэдактара як да ворага, бо ўсё ж такі задача рэдактара палепшыць твор, і ён можа шмат важных момантаў параіць, каб палепшыць рукапіс. Ну вось як творцы рэагуюць, можа быць, на вашы заўвагі? Некаторыя ставяцца крытычна, але ў большасці потым прымаюць усё ж такі праўкі. Я стаўлюся вельмі асцярожна да правак, таму што я ведаю, што калі прыўнесці ў рукапіс словы ці канструкцыі, якія аўтар не ўжывае, то потым чытач пабачыць прысутнасць рэдактара, а гэтага быць не павінна. Як бы гэта сумна не гучала, але рэдактар заўсёды павінен заставацца за кулісамі. Ну, давайте признаемся нашим телеглядачам, что вы были редактором моей книжки так само, да? Но я с вами не справлялся, по-моему. Не, ну не так шмат і правок было. Ну, скажите, Станислава, а вось вы уже выкладаете, совсем недавно вы сами учились, а уже выкладаете на факультете журналистики. Что вы выкладаете? Уже не выкладаю, некалькі гадоў выкладала travel-медыа тэксты і сучасныя методыкі рэдагавання. Ну, а теперь вы уже, так сказать, решили больше заняться... Так, углыбілася ў творчасць, потому что на ўсё не хапае, на жаль, часу. Станислава, скажите, а вось на ваш погляд, что такое беларускае фэнтэзі? Ёсць беларускае фэнтэзі, і хто працуе ў гэтым жанре? На мой погляд, да беларускага фэнтэзі варта аднесці кнігі, у якіх згадваецца Беларусь ці беларусы, і таксама калі аўтар звяртаецца да беларускай міфалогіі, фальклору, бо можна, напрыклад, па-беларуску напісаць пра эльфаў і оркаў, але гэта будзе проста фэнтэзі, напісанае на беларускай мове, і ні ў якім разе не беларускае фэнтэзі. І я сама намагаюся менавіта пісаць так, каб у мяне атрымалася беларускае фэнтэзі, і звяртаюся да міфалогіі. Ну вось, я думаю, што, напэўна, Караткевіч, на ваш погляд, Рублеўская, гэта фэнтэзі? Не, Караткевіч гэта ўсё ж такі майстар прыгодніцка-гістарычнага жанра. Так, у творах Рублеўская, Караткевіча ёсць містычная афарбоўка нейкая, але гэта не фэнтэзі, бо крытэрыі фэнтэзі гэта ўсё ж такі іншы сусвет і магія, наяўнасць чарадзейства ў кнігах. Ну што ж, дзякуй, Станіслава. Вось гэтыя кнігі, якія вось тут на стале ляжаць, гэта вы укладальнік гэтых кніжак, так? Так, укладальніцай і мая кніжка «Сэрца сакры». Станіслава, вот раскажыце, калі ласка, як ваш сюжэт, які вы задумалі яшчэ ў школе, трансфармаваўся вось у гэтую кнігу. Вот пра што ўсё-такі гэтая кніга «Сэрца сакры»? Гэта кніга пра дзевяцікласніцу Кася, якая апынулася на планеце талентаў сакры, і дзяўчынцы даводзіцца уцякаць ад пераследнікаў, думаць, як абараніць сябе і сваю сям'ю ад злодзеяў, і змагацца за званне панна сакры. У кнізе я паказала некаторыя падлеткавыя праблемы, шчырае сяброўства, першае каханне, і увайшлі ў кнігу
шматлікія моманты са школьных гадоў, якія я занатоўвала і потым вось уключыла ў свой твор. І мне хочацца данесці да чытача, што заўсёды трэба верыць у сябе, у свае сілы і трошачкі верыць у цуды, бо калі шчыра верыць, то мары абавязкова здзейсняцца. Ну вось у слове сакра есть нешта сакральнае, это звязано вот с таким вот понятием сакральности? Ці вы так просто придумали слово сакра? Не, мне трэба менавіта было нейкі такі сакральны сэнс прыўнесці ў назву планеты, бо сэнс у тым, што трапляюць на яе толькі людзі, якія шчыра вераць у цуды і ў свае здольнасці. Ну і вот лёс як вот ад рукапісу да выдання. Ну, конечно, вы працуеце ў выдавецтве мастацкая літаратура, тым не менш, не кожны, хто працуе ў выдавецтве мастацкая літаратура, вот так вот запросто выдае кніжкі. Ну, нельга сказаць, што прям запросто, бо я працую там уже 7 гадоў, кніжка вось пабачыла свет у мінулым годзе. Я хацела выдаць яе яшчэ ў 17, але дзякуй, што гэтага не адбылося, бо шмат было працы, і я рада, што кніга атрымалася такой, якая вось яна атрымалася. Ну што ж, дзякуй, Станіслава. Давайте мы перайдзем да нашага бліца-пытання. Вось, калі ласка, прадоўжыце фразу такую: «Беларусь – гэта». Гэта мой дом. Якія культурныя з'явы будуць запатрабаваныя беларусамі, скажам, праз 100 гадоў? Спадзяюся, што праз 100 гадоў гэта будзе кніга, і што яна будзе вельмі папулярнай, асабліва сярод моладзі. Ну вось. Ну, у вас ёсць шанец, што ваша кніга стане менавіта такой. Калі раптам у вас была такая магчымасць, з якой выдатнай беларускай асобай вы хацелі б сустрэцца? Чаму? Вот это якраз фэнтэзі. Ну да, можна пафантазіраваць. Прыкладам, калі б я змагла апынуцца ў 18 стагоддзі, хацела б сустрэцца з Саламей Пельштыновай. Гэта першая ў Беларусі жанчына-доктарка. Яна лекавала жонак турэцкага султана, і яна жа аўтарка цудоўных авантураў, і хацелася б у яе запытацца. Я думаю, яна б шмат магла расказаць цікавых гісторый пра свае падарожжы і прыгоды. Ну вось, назавіце, калі ласка, 3 кнігі, якія варта прачытаць кожнаму беларусу. Гэта кніга Людмілы Рублеўскай «Авантуры Франціша Вырвіча», кніга Петра Васючэнкі «Жылі-былі паны Кубліцкі і Заблоцкі» і абавязкова творы Караткевіча. Цяжка называць нейкі адзін, ну няхай гэта будзе «Зямля пад белымі крыламі». А што вы зараз чытаеце? Чытаю кнігі па міфалогіі, бо гэта спатрэбіцца для маёй наступнай кнігі. А што для вас беларуская мова? Гэта частачка мяне. Вот як вы прыйшлі да беларускай мовы? Я проста, калі пачала пісаць нарэшце па-беларуску, зразумела, што не магу пісаць на іншай мове, таму што менавіта па-беларуску твор гучыць напоўніцу. І менавіта дзякуючы мове ён такі адмысловы. Што ж, дзякуй. У нас у гасцях была маладая пісьменніца, лаўрэат прэміі літаратурнай, нацыянальнай прэміі у галіне дэбюта, найлепшы дэбют Станіслава Умец. Усяго найлепшага, да пабачэння.